Прывітанне, шаноўнае спадарства! З вами Мікіта Моніч і вы на канале пра беларускае ды сусветнае выяўленчае мастацтва. Сёння ў нас традыцыйная рубрыка «Вынікі штогадовай выставы сучасных беларускіх мастакоў Арт Менск». Нагадваю, гэта як восеньскі салон, але не восенню. Удзельнічаюць сотні творцаў, кожны з адабраных выстаўляе 2-3 творы. Наведвальнікі галасуюць і так абіраюцца пераможцы. Дарэчы, чэснае галасаванне людзей пры наяўнасці шматлікіх альтэрнатыў. Не вельмі распаўсюджаная з'ява ў Беларусі. Звярніце ўвагу, варта паўдзельнічаць і ўвосень, ну і значыцца ў весну, і зноўку ўвосень. Вось так і практыкавацца будзем. Але адкінем жартачкі. Сёння глядзім на пераможцаў у катэгорыі «Жывапіс». Пачынаем традыцыйна. 12 балаў goes to Алесь Скарабагатая. Не дзіўна. Не дзіўна, што сярод пераможцаў яе імя прысутнічае. Беларуская публіка – гэта як Сан-Марына, а Алеся Міхайлаўна – наша Італія. Акрамя сваёй фантастычнай, звышрэалістычнай тэхнікі, спадарыня Скарабагатая беспамылкова сфармулявала рэцэпт твора мастацтва, што падабаецца беларускаму гледачу. Гэта павінен быць круглы фармат палатна, там павінна быць штосьці смачнае, прадмет посаду і які-небудзь мілы звярок. Твор мае быць падобным адначасова і на нідэрландскі нацюрморт 17 стагоддзя, і на сучасную фуд-фатаграфію. Спіс гэтых фактараў я сфармуляваў яшчэ да таго, як шукаць сёлетнія творы. Ну, проста таму, што не першы год пра яе распавядаю. Пасля палез правяраць і трапіў не цалкам. Паглядзіце. Не, канешне, ёсць тыя, хто лічыць, што мухаморы грыбы ядомыя. Але ўсё ж лепей не трэба. А савёнак вельмі мілы. Але месца яму ў маім сэрцы няма. Яно шчыльна акупавана савой з твору Ганса Бальдунга Грына «Тры ўзросты жанчын». Проста паглядзіце, якая мілота. Але памятайма, совы ёсць не тым, чым падаюцца. Працягнем птушыную тэму. Таксама ў спісцы пераможцаў знаходзіцца Алесь Багдану. І ён у гэтым годзе прэзентаваў вось такі твор. Называецца «Першае спатканне». І мне падалося, што гэта гісторыя пра іх каханне з Алесяй Скарабагатай. Так, сярод пераможцаў у катэгорыі «Жывапіс» 40% з адной сям'і. Мужа і жонку яднае любоў да рэалізму ў жывапісе, кулінарная тэматыка ды круглыя фарматы. Мая тэорыя наконт аўтабіяграфічнасці першага спаткання грунтуецца на вось гэтым палатне Багданава яшчэ 2015 года з назвай «Кола часу». У верхняй частцы кола можна пабачыць некалькі значных для мастака вобразаў. Постаць іспанца 17 стагоддзя, Веласкес, Цімурыльо, жаночы партрэт у стылі Італіі канца 15 стагоддзя, ці то не Джавані Тарнабуоні працы Гірландая. Ну і выява сучаснай маладой жанчыны з кароткімі валасамі ды пэндзлямі ў руках. Буду шчырым, я дрэнна пазнаю людзей на фота. Але хто гэта, калі не Алеся Скарабагатая? А побач з ёй белая галубка, не падобная ні на галуба Святога Духа, ні на пікасаўскую. А вось на галубку з палатна пераможца падобная. Таму віншую Алесю ды... Алеся. Ага, Алеся ды Алесь. Так, як арыгінальна. Звычайна ў мужа з жонкай бывае падабенства ў прозвішчы, але тут мяняць сваё быў не варыянт. Трэба з чымсьці адрознівацца, асабліва калі яшчэ і мастацкі стыль даволі падобны. Муж і жына адна... Стоп. Кожны раз, калі з мяне лезе рускамоўная прыказка, я намагаюся адшукаць беларускі аналаг. Гэтым разам трапілася вось якая жэмчужына. Чорт 7 пар лапцяў стаптаў, пакуль гэтакую пару дабраў. Дарэчы, вось гэта маленькая пародыя на мастацтвазнаўчы дэтэктыў, ну, тую, што я толькі што зрабіў там вось з пошукам, параўнаннем, адна з самых вялікіх асалодаў, што асабіста мне дае мастацтва.
Калі бачыш новы для сябе твор мастацтва і намагаешся раскруціць яго, зразумець, чаму і навошта мастак ці мастачка намалявалі гэта, гісторыю, персанажаў, метафары, сімвалічныя структуры, асаблівасці рэалізацыі знакамітага сюжэту. Усім вельмі раю спажываць выяўленчае мастацтва і з гэтага боку. Бо я не ведаю, як іншых, а мяне гэта ўсё штырыць падчас пошуку, і вельмі цешыць, калі атрымліваецца разабрацца, ці проста прыдумаць несупярэчлівую выразную версію. Мабыць, менавіта таму мяне трошкі падбешваюць творы астатніх пераможцаў, бо там няма чаго выдумляць і з чым разбірацца. Вось творы Анны Садоўскай, зімовыя пейзажы. Адзін вось з такой скаванай лёдам рэчкай, ну і другі са святлом слабога зімовага сонейка, што рамантычна прабіваецца праз дрыготкі галіны заснежаных дрэў. Ці нават не так. Вось, апісаць гэты твор варта іншым чынам. Зімовы лес – гэта царства белай бязмоўнасці. Усё навокал пакрыта мяккай коўдрай снегу, якая іскрыцца пад промнямі зімовага сонца, нібы тысячы маленькіх дыяментаў. Высокія дрэвы стаяць у велічным спакоі, апранутыя ў белыя футры, а іх галінкі схіліліся пад цяжарам снежных шапак. Паветра ў лесе чыстае і свежае, напаўняе душу лёгкасцю і гармоніяй. Цішыню парушае толькі шовах сняжынак, якія павольна апускаюцца з неба, ці рэдкае трэсканне галін пад нагамі. Удалечыні можна пачуць, як ветрык ціха гуляе паміж дрэвамі, або голас сарокі, якая пераскоквае з галіны на галіну. Зімовы лес здаецца нерухомым, але ў ім віруе жыццё. На снезе бачны дробныя сляды звяроў і птушак, якія шукаюць ежу. Усё вакол прасякнута асаблівым зімовым чараўніцтвам, што запрашае марыць, захапляцца прыгажосцю прыроды. Гэты тэкст я знайшоў у гугле па запыце апісання зімовага лесу на якімсьці сайце школьных сачыненняў. І ён добра ілюструе маю праблему з гэтым творам. І шматлікімі іншымі такога кшталту, дыхтоўнымі, добразробленымі пейзажамі роднай старонкі. Яны быццам школьнае сачыненне выдатніка. Усё па тэме. Так, лагічна, правільна. Нуль памылак, нуль памарак. Толькі я не разумею, навошта на іх глядзець больш за адзін раз. Пры гэтым ёсць у пейзажах Ганны Садоўскай прыгажосць, якасць. То заходняя дзвіна, то балоты ельні, то Шышкін беларускія губерніі малюе. У гэтым сэнсе наўпроставага і якаснага адлюстравання прыроды працуе і Тацяна Чарных, наступная пераможца. Яна малюе кветкі. Вялікі букет у гліняным збане, ці квітнеючыя кусты на фоне амаль што жукоўскага лесу. У гэтым пейзажы, здаецца, вельмі прыгожа святло прабіваецца скрозь дрэвы і тоўшчу кветак. На жаль, я не бачу ўсё гэта жыўцом, бо праз экран камп'ютара ў рэпрадукцыях значна складаней зразумець, чаго варты твор выяўленчага мастацтва. Ён аналагавы, я аналагавы, і з'яўленне паміж намі лічбавай прасторы значна звужае ўспрыняцце. Памер, колер, фактура, тое, як паверхня карціны адлюстроўвае святло. Усё гэта сапраўды важна. Таму, калі ў вас ёсць такая магчымасць, глядзіце на мастацтва жыўцом. Асабліва, калі гэта тычыцца сучасных мастакоў і часовых выстаў. Зараз жа, зрабіўшы рэверанс неабходны у бок таго, наколькі абмяжоўвае рэпрадукцыя зразумець і спажыць твор мастацтва, я хачу перайсці да апошняй мастачкі ў спісе пераможцаў катэгорыі жывапіс. Эльміра Мухтарова. The Last and Oh My God, наколькі The List. Дарэчы, вы заўважылі, што ў спісе пераможцаў 4 жанчыны і муж адной з іх. Я заўсёды казаў, што ў сучасным выяўленчым мастацтве Беларусі дамінуюць жанчыны. Woman's power! Наперад, сестры! Ну дык вось, замыкае мой агляд пераможцаў Эльвіра Мухтарова. Ідэальнае адлюстраванне інстаграм-эстэтыкі плюс вайбу цытатаў з пацанскіх паблікаў у кантакце. Адно з палотнаў пераможцаў называецца «Уяўная рэчаіснасць». Там кіты,
ляцяць сярод лесу. Мне адразу ўзгадаўся латвійскі мультфільм «Флоу» ці «Паток» у перакладзе, ну той, што Оскара ўзяў. Але яшчэ больш ярка узгадваецца фрагмент з кінастужкі «Аўтаспынам па галактыцы». Вось гэта. Важно отметить, что внезапно, вопреки всякой вероятности, в нескольких милях над поверхностью чужой планеты неожиданно возник кашалот. Займальны факт. Выдатную кніжку, па якой была знята гэтая стужка, можна прачытаць па-беларуску і нават паслухаць у аўдыёфармаце. Гэта ўсё, што я маю сказаць пра твор пераможцы Эльвіры Мухтаровай. Другі свой твор, прадстаўлены на артменску, мастачка назвала «На зямлі, як на нябёсах». Бляха, я люблю пафас. Ну чэсна, чэсна. Але ж не такі. Зноўку ўзгадваецца фрагмент пра кіта. Прыкладна ў такія горы ён і ўпаў. Классное название Земля! Интересно, мы станем друзьями! Здравствуй, Земля! Занимательный факт. Што же тычыцца гатычных сабораў, то дасылаю вас да свайго нядаўняга адкрыцця, вельмі цікавага мастака Поля Эллё. Ён калісьці фантастычна намаляваў кафедральны сабор у Рэймсе. Эллё, дарэчы, быў сябрам вялікага фаната гатычных сабораў Марселя Пруста, чый цыклапічны раман «У пошуках страчанага часу» часта называюць раманам-саборам. Так ці інакш, абодва гэтыя ўзгаданыя творы з'яўляюцца прыкладамі добрага густу. У адрозненні... Ладно. На зямлі, як на нябёсах. Ауф. Дарэчы, звычайна гэтая фармулёўка пра падабенства зямлі і нябёсаў адлюстроўваецца ў жывапісе тым, што архітэктурнае аздабленне раю супадае ці проста падобнае на тыя формы, што адлюстроўваюць ідэю царквы на зямлі. Так бы мовіць, царква – мадэль града нябеснага. Вось як на гэтым творы школы Ванейка. Але гэта зусім іншая гісторыя. У апісанні да відэа будзе спасылка на папярэднія відосы пра леташні і пазалеташнія салоны ды артменскі. Калі вы ў Беларусі, хадзіць туды, каб ведаць пра сучасных беларускіх мастачак і мастакоў. Іх шмат, яны вельмі розныя, на любы густ. Ну а я хачу развітацца з вамі сваім фаварытам гэтага году. Вось ён. З вамі быў Мікіта Моніч. Пока-пока. Мастычка. Замастырова? А? Йоу.